Калі мы паміраем, мы нічога з сабой не бярэм. Ні титула, ні маёмасці, ні золата, нават шнараў, якія мы планавалі схаваць. Мы сыходзім з пустымі рукамі, з кішэнямі цалкам пустымі. Нашы фотаздымкі захоўваюцца ў нейкай шуфлядзе, паколькі нашу усмешку ніхто не можа падзяліцца. Адзін спадчыннік атрымлівае дом, іншы атрымлівае пярсцёнак, які ён ніколі не насіў. Самы верны спадчыннік атрымлівае галаўны боль ад клапату пра інвентар. Галасы ў зале ўзнімаюцца, якія раскрываюць схаваныя інтарэсы, пра ўсё, што яны могуць забраць з нашай маёмасці. Калі мы пабіраем, мы сыходзім з пустымі рукамі. Мы нават не бярэм свае пасведчанні асобы. Мы пакінулі ключы, мы пакінулі машыны, мы пакінулі замкі, мы пакінулі цацанкі. Час сыходзіць лёгкі, час змагацца цяжкі. Спадчыннікі будуць змагацца за асабняк, за начны гаршчок, нават за туалетную паперу. Але мы сыходзім з пустымі рукамі, мы нават не ўзялі нашы пасведчанні асобы. Наши пасведчанні асобы застаюцца ў нейкай шуфлядзе. Наша фото выцвілае ад часу застаецца дзе заўгодна. Хто памятае, што ў нас было? Спадчыннікі хочуць толькі тое, што мы пакінулі пасля сабе. Няхай гэта будзе асабняк на ўзгорку, выява святога, што абубрюецца кара кухоннай ракавіны. Няхай гэта будзе іржавая патэльня, няхай гэта будзе начны гаршчок. Спадчыннікі будуць морацца за ўсё, што мы пакінулі пасля сябе. Рамя нас адзін спадчыннік атрымлівае 100, імшы кажа, я пакіну машыну, я клапаціўся пра тату, перш чым ён памёр. Спадчыннікі ўжо б'юцца ў гасцінай, де над нашымі пахаваннямі. Яны падобныя на драпежных варот, якія адчуваюць нават наш паход.
за туалетную паперу. Але мы сыпотим с пустыми руками, мы нават не берем свои посвященные особы. Ці гэта лялікі палац, ці гэта маленькая хаціна, спадчыннікі будуць змагацца за ўсё. Няма прымірэння, яны хочуць сваю долю, яны хочуць усё зараз, яны будуць змагацца за наш стары абутак, яны будуць змагацца за нашу мэблю, яны будуць змагацца за наш начны гаршок, яны будуць змагацца за ўсё, што мы пакінем пасля сябе.